Кузьма Чорны. Пошукі будучыні. Першая частка. Раздзел 1.6. Не кажучы больш адзін аднаму ні слова, яны, адзетыя, пасядзелі ў поцемку, паслухалі, як гудзе на дварэ вецер, паглядзелі, як стаіць сярпок месяца, і выехалі з двара. У вышыні лесу гуло і трашчала. Быццам над лесам цяглося што гулкае і неспакойнае. Ён адразу знайшоў патрэбнае дрэва. Яшчэ тады ўдзень ён вымеркаваў, у які бок яно павінна ўпасці. І цяпер ён вобмацкам прыставіў пілу. Няхай сабе звініць, думаў ён, абы хутчэй. Але яна не вытрымала. Яна скінула з сябе кажушок, і ён зразумеў яе трывогу. І ў яго душа ныла. Скінуў ён і з сябе світу. Калі кажушком і світай з гамтанымі разам ён абкруціў дрэва вышэй пілы і перацягнуў сваёю папружкай, звон і сапраўды стаў глушэйшы. Як ні стараліся яны цягаць пілу, прайшло даволі многа часу, пакуль дрэва лягло. «Пачалі, дык трэба канчаць», — сказала яна, і ён з-за ветру ледзьве пачуў яе. Пакуль яны распілавалі хвою на кавалкі, за баіх ішоў пот, і вецер працінаў іх. «Садзіся хутчэй на воз і накідайся паверх кажуха маёю світай», — цвёрда скамандаваў ён, «а я хуценька завязу цябе дадому, бо захалодзішся». «Тут жа недалёка, я шпарка пайду». «Садзіся!» — крыкнуў ён, і яна паслушна села. Дома ён загадаў ёй класціся спаць, а сам зноў пагнаў каня ў лес. Калі ён вярнуўся дадому, ўжо спявалі пеўні. Разгрузіўшы воз і паставіўшы каня, ён увайшоў у хату ціхенька, каб не пабудзіць яе, і ўбачыў, што яна не спіць, а стаіць ціха, прыпаўшы да аконнай шыбы. Узбуджаная яна сказала, што з трывогай чакала яго і баялася якой-небудзь злой прыгоды. «Не стой, а кладзіся, і каб ты мне да раніцы выспалася, а я пайду ставіць каня і прыхаваю ў пуньку бярвенні». З хаты ён выйшаў не раней, як тады, калі яна лягла і сцішылася. Ён доўга важдаўся на двары і ў пуні. Ужо цадзіцца пачынала кастрычніцкае рассвітанне. Пеўні галасілі, здавалася, па ўсім свеце. Ці спіць яна такая клапатлівая? Увайшоў у хату і прыслухаўся. Яна цяжка, не так, як заўсёды дыхала. А ў яго балелі плечы, нылі ногі, цяжэла галава і хіліла на кашаль. З вялікай сілай яго цягнула ў пасцель. Шпарка ён запаліў лучыну і падышоў да волечкі. Ён здзівіўся. Такі чырвоны і неспакойны быў яе твар. Ён стаяў над ёю. Яна раскрыла вочы, і абыякавасць да ўсяго была відна ў іх. Гэта была не бывалая ніколі раней рыса ў яе. І ён жахнуўся. «Волечка, што з табою? Табе што-небудзь баліць?» «Нічога, толькі ў грудзях». «А больш?» «Больш не, толькі галава». «А больш нічога не баліць?» «Нічога, толькі ў горле». «Ну, а яшчэ дзе баліць?» «А нідзе». «Дык ведаеш што, ты ляжы сабе, а я цябе зараз гарачым напаю і памчуся па таго самага фельчара. Ён практык, той немец вось які хворы быў, а ён яго, як бачыш, падняў. А ты не бойся, хутка ўстанеш». «А я не баюся». Бледная усмешка прайшла па яе губах. Ён лепш акрыў яе і пайшоў у рух. Перш за ўсё ён падпаліў у печы і зрабіў гарачае ёй выпіць. Пасля, надаваўшы ёй 100 наказаў ляжаць і не ўставаць, грэцца і чакаць яго з фельчарам,
Ён зазірнуў ёй у твар і жахнуўся. Няўжо яна так адразу заснула? Абыякавая да ўсяго, яна зноў цяжка дыхала. Твар яе яшчэ больш гарэў, і вочы заплюшчыліся. «Я буду ляжаць і чакаць», — ледзьве вымавіла яна. І ён увесь уздрыгануўшыся выскачыў на двор, дрыжачымі рукамі ледзьве патрапляў перавязваць і перакрыжоўваць вяроўкі, вымошваючы сядзенне ў возе. Запрог свайго коня, свіснуў пугаю і рынуўся ў дарогу. Цяпер конь яго ўжо не быў той здарожаны, хоць і маладой худзізнай. Гэта быў ужо выгладжаны бягун, і імчаўся ён на злом шыі. Аднак жа яшчэ ўсё чуючы над вушыма свіст пугі. Кастусь даімчася так да мастка над неглыбокаю рэчкай і раптам убачыў, што вада пасля былых дажджоў яшчэ ўсё стаяла даволі высока. І сарваны ёю масток толькі палавінай сваёй трымаецца пад той бераг, а бліжэйшая палавіна расплылася бярвеннямі. Ён павярнуў коня берагам паўз рэчку, выглядаючы броду. Паплаўны бераг замакрэў, пачыналася адліга. Колы клалі след па вялістай траве. Конь замакрэў, а ён усё гнаў яго. «Божа мой, спазнюся!» І вось ён убачыў пратву. Плыткая вада дробна білася ў пясчаны бераг. Ён нацягнуў ляйчыну і ўвагнаў коня ў ваду. Усё больш падаючыся ў рэчку, ён ужо стаў на ногі. Пасля стаяў на сядзенні, каб вышэй быць над вадою, а вада ўсё паднімалася. Вада ўжо у яго ў халявах і вышэй кален. Сэрца яго разрывала грудзі. Але як выбрацца з рэчкі? Той бераг вельмі круты. А Божа, як жа ён павязе так цераз ваду фельчара? Ён пачаў заварочваць коня назад і ледзьве выехаў назад на плыткі бераг. Вада з яго лілася цурком, а на лбе стаялі кроплі поту. Тузаючы лейцы і круцячы пуга, ён доўга гнаў коня берагам, выглядаючы новага броду, і такі ўбачыў. Нават след чужых калёс вёў у ваду. Адным махам ён пераскочыў рэчку і аж да самага мястэчка не даў каню перадыхнуць. І ўжо і так колькі часу праваждаўся ў гэтай вадзе. Тады ў вадзе яму было горача ў галаву, цяпер ён дрыжэў з холаду. Здавалася, мокрая адзежа яго лубянее на ветры. Да фельчаравага дома ён даскочыў тады, калі ўжо на небе цяжка валакліся хмары і збіваліся ў адзін на ўсё неба засцел. Імгла зацярусілася густа. Фельчар з раскудлачаным сівым кліночкам барады выскачыў на двор насустрач мокрай фурманцы. Вельмі можа быць, што ён не ведаў, за што ўзяцца ў такі нудны дзень. І таму быў такі рухавы, калі ўбачыў праз акно, што нехта пад'ехаў. У яго пасярод двара стаяла карова, ела з кучы капуснік. Певень хацеў умасціцца на мокрую жэрдку і з крыкам саскочыў на зямлю. Божа, як непрытульна і нудна. Але ўсё гэта глупства, бо ёсць самае важнае. А можа, там волечцы яшчэ горш стала? Хутчэй трэба, хутчэй. Мокры хлапец сам сябе падганяў. Як падстрэлены кінуўся ён да фельчара. «Дзень добры вам, я так імчаўся па вас, што траха не астаўся ў рэчцы з канём». «Праўда, масток сарвала», — разважліва сказаў прывыклы да ўсяго фельчар і пагнаў у хлеў карову і, ідучы, запытаў: «Сам адкуль? А што здарылася?» «З волечкай вельмі дрэнна». «З якой гэта волечкай?» «Ну, а з той, што вы прыязджалі да яе ў хату палоннага немца лячыць». «А, дык ты Сумліч, той самы выгнанскі сын. Ну, бачыш, як добра, што я параю табе астацца там жыць. Хто б цяпер аб хворай волечцы падбаў бы? Ну, ідзі ў хату, сушыся.
а то з цябе, пане браце, вада як з рукава джгае. Няма калі сушыцца, трэба назад імчацца, яна там ледзьве жыве. А што з ёю? Ляжыць без памяці. Можа, аб'елася чаго? Не, ў яе баліць галава, горла і грудзі. Пастаў каня ў хлеў, а пасля паедзем, калі на небе расчысціць. Не, родненькі мой, паедзем цяпер. Чаго гэта ты так спалохаўся? Відаць, што ніколі хворых не бачыў. Як гэта не бачыў? У мяне бацька на дарозе памёр. Фельчар нічога не адказаў і моўчкі стаў корпацца ў шафе. Кастусь так жа моўчкі чакаў. Нецярплівасці яго не было меры. Аднак жа ён вытрымаў і аж уздрыгануўся, калі фельчар сказаў, што можна ехаць. Ён сам сваім вушам не верыў. Ён баяўся, што фельчар не захоча ехаць. А тым часам на небе і сапраўды расчышчалася. Фельчар сказаў: «Папаўдні зусім распагодзіцца». Кастусь пагнаў змучанага коня з усіх сіл. Дождж усё пабольшваўся. Цераз брод праскочылі ў момант. Фельчар сам пачаў пакрыкваць на коня. Кастусь без перастанку тузаў лейцы. Як уехалі ў двор, фельчар не даў Кастусю апомніцца, сагнаў яго з воза адразу і ўвапхнуў у хату. Ты ўвесь сіневі калоціся, як святы на споведзі, каб ты не смеў мне да самага вечара з печы злазіць, а то волечцы прыйдзецца ехаць па мяне і ў бродзе плаваць. Ну, а ты, малая, дзе ты там, як маешся? А, вось ты якая. Ну, нічога, пакажы шыю. Каб ты мне цэлы тыдзень вылежала, а тады вставай сабе і рабі, што табе трэба. Ляжы, волечка, ляжы, пакажы язык. А ты там на печы яшчэ ўсё дрыжыш? Не глядзі, што ты на печы, а на табе гэтую адзежыну акрыся і дыхай сабе ў жывот. Але ж і кажушок злубянелы. Чый гэта, твой? Не, гэта волечын. Грэйся, з цябе павінна выйсці 7 патоў, толькі тады маеш права з печы злезці. Ты мне глядзі, 6 патоў сыдзе, а ты не злазь, чакай 7-га. А як жа лічыць іх тыя паты? Ледзьве цягнуў голас Кастусь. Выцірай лоб і чакай, пакуль зноў змакрэе, і так да 7-га разу. Добра, толькі я раней пайду коня пастаўлю. Не смей, нічога коню не зробіцца, калі пастаіць на свежым паветры. Коня кожны ветерынар можа вылечыць, а няхай паспрабуе цябе вылечыць. Толькі я цябе магу лячыць. А дзеля гэтага волечцы прыйдзецца ў бродзе купацца. Чуеш? Чую, прахрыпеў Кастусь, сцішваючыся за холодным комінам. А цяпер і я павінен аптэчнага ўзяць, бо і я прамок і дрыжу, як нячысты пад крыжам. Ён дастаў з кішэні пляскатую бутэльку і напалам разліў усё, што ў ёй было.